Штосуботнія прамыя тэлефонныя лініі ўлады з насельніцтвам у Беларусі праводзяцца ўжо 4 гады. Калі ў першыя месяцы іх правядзення за 3 гадзіны прымалася да 200 зваротаў грамадзян, апошнім часам каля 2 дзясяткаў. Вынікам кожнай лініі была сістэматызацыя пытанняў і іх дасканалы аналіз, дзякуючы чаму ў рэгіёнах выпрацаваны комплексныя рашэнні ў дачыненні самых розных сфер народнай гаспадаркі. Юры Карнялаюш аб эфектыўнасці дыялогу з насельніцтвам. За 4 гады правядзення суботніх прамых ліній насельніцтва вобласці агучыла тысячы самых розных праблем. Ад прыватных, да прыкладу, працаўладкавання канкрэтнай асобы, да глабальных, якія тычыліся рэфармавання асобнай галіны гаспадаркі. Па традыцыі найбольшая колькасць зваротаў прымаецца аблвыканкамам. У выніку шматгадовай працы былі распрацаваны і прыняты шэраг праграм. Адной з самых актуальных названа план па капітальным рамонце жылля. На аснаванні предложений з областей, значит, з наших регіонов, систематизирована, значит, структура вот этого капитального ремонта, чтобы уже было понятно жителю, что за его средства, которые он отчисляет регулярно, государство обязано, или тот орган, который получает эти деньги, обязан сделать в рамках проведения капитального ремонта жилого фонда. Вот, а что человек может сделать, если он желает, уже за свои средства? Праведзены аналіз паказаў, што ў рэгіёне найчасцей задаецца пытанне пра неналежную якасць пітной вады ў сельскіх населеных пунктах. І як след, грамадзяне цікавяцца, калі праблема будзе вырашана. Улады тлумачаць, работа па будаўніцтву станцыі па абезжалезванні вады ў вобласці вялася і раней, аднак не сістэмна. А вось зараз распрацавана абласная праграма, на якую бюджэт 2018 года закладзены сродкі ў памеры 1 мільёна рублёў. Мы в этом году должны построить 10 станцій абезжалезвання в аграгарадках. Ещё раз повторю, это проблема для сельской местности. Более 100 населенных пунктов у нас сегодня нуждаются в таком первоочередном, значит, решении этой проблемы. А вообще их где-то около 150 в нашей Гродненской области. Это проблема, в принципе, и в целом по стране. Поэтому вот одно направление это будет решаться за счет средств областного бюджета, и второе, мы вместе с Министерством жилищно-коммунального хозяйства страны сейчас прорабатываем иные источники финансирования. Еще у топе популярных запытов прамых линий якость послуг ЖКХ, отсутность ямочного ремонту, капитальных обновлений домов, недостатковая колькость магазинов кроковой доступности, особливо у новых микрорайонах и так далее. На особливом контроле заўсёды трымаюцца пытанні па працаўладкаванні. Некаторыя звароты атрымоўваюць рашэнне адразу, іншыя бяруцца на асабісты кантроль кіраўніцтвам. Такі дыялог з насельніцтвам дазваляе знайсці і вырашыць актуальныя праблемы. Як паказвае практыка, іх сапраўды становіцца менш. І гэта названа самым галоўным вынікам. Адсюль відавочнае рашэнне. Пакуль існуюць праблемы, практыка правядзення прамых тэлефонных ліній вобласці будзе працягнута.